Ева Ліпська. Інструкція користання. Спробую активізувати країну. Уважливо читаю інструкцію користання. Поворачиваю народ улево, поворачиваю народ управо, але країна не працює. Народ мертвый. Подбираю ключи, повстання, революції, плету інтриги, докладно поводле схеми, але країна не працює. Народ мертвый. Полі битваў зарастают травой. Теории ржавеют, загораются червоные лямпочки. Уключаю народ, выключаю народ, натискаю на литость, на лютость. Раздаю детям шоколадных жаўнерыкаў, ракеты з марципану, але народ мертвый. Нарэшце пишу скаргу поставщикам. Хаурусники, санитары, бирюзовые анёлы заменяют зменные частки. Але народ мертвы. Хтось перапрадае мову выпадковым гандлярам. Хтось іншы падае забіты перуном, бо з усіх праграмаў працуе толькі смерць, версія 99. З брацкага дэпо выязджае трамвай з ахвярамі няўдалай перазагрузкі. Кантралёры, як заўсёды, спраўджваюць білеты. Я, Андрэй Хаданович, прыняў выклік ад Ані Комар, каб перадаць гэты выклік далей тром вельмі паважаным мною людзям. Я хацеў бы перадаць свой выклік свайму любимому беларускаму пісьменніку Уладзіміру Арлову, вельмі шаноўнаму праваабаронцу Алесю Бяляцкаму і лаўрэатцы шматлікіх літаратурных прэміяў пісьменніцы Светлане Алексіевич. Спадарыня Светлана, а слабо прачытаць беларускі верш.